у яким Христос запрошує на зустрічу разом з ним. Так відкривати нам обличчя Його Отця і нашого Отця, обличчя Пана Бога, яким з'являється Отцом для нас, яким з'являється пустовільно близьким. Хочемо справді так пережити цю Христу, відчувши такий великий клопот Пана Бога про кожного з нас. Хочемо пережити цю святую мшу так само з великою вдячністю за те все доброту і ласки, які кожного з нас йому уділяє. А як годна удільність в цих святих таємницях, як наповниться в этой Божій ласки, станемо правду перед Богом і перепросимо Його за всі наші грехи і провини. Спам'ятаємося. Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятбанием. Моя вина, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог всемогутний, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Святую мшу відправляємо тенцем от життя в житті вічним, для святої пам'яті Антона, п'яту годовину його смерті, так само за всіх померлих сім'ї.
Молимся, всемогутный милосердный Боже, ласкаво отдали от нас усялякие пирожковы, как мы вольны от небеспеки для души и тела, свободно Тебе служили. Распана наша Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей владарицю едности Духа Святого, Бог разусе веки вечные. Читание первой книги Володарства. У тые дни устал пророк Илья и пошел у Сарепты. И коли подошел до брамы города, з'явилася перед им удава, якая збирала дроги. И покликал ее, кажучи, принеси мне з бани напиться. Коли яна пошла принести воды, ён крикнул услед: возьми, прошу, для мяне и кавалок хлеба. Яна ж отказала: на життя пана, твоего Бога, не маю печива, толькі жменю муки у кадушцы и трохи алею у збане. Вось збяру некалькі кавалкаў дрэва и пойду, згатую сабе и моему сыну, з'яму гэта и помру. Ілля сказал ёй: не бойся, але иди и зрабі, як сказала. Толькі спачатку зрабі невялікі праснак для мяне и прынясі мне. Сабе ж и сыну зробіш потым. Вот так кажа пан, Бог Израиля: кадушка муки не скончится, избан алею не опустее аж до дня, коли пан спошле дождь на землю. Яна пайшла и зрабіла, як сказал Ілля. И штодня ели ён, яна и дом яе. И так было кожны день. Кадушка муки не скончилася, а збан алею не опустел, паводле абяцання, якое пан дал праз Іллю. Гэта слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Хвали душа моя.
але в само небо, каб цяпер заступіцца за нас перед обличчям Бога. І не дзеля таго, каб шматразово прыносіць сябе ў ахвяру, як штогод уваходзіць першы святар у святое святых з чужою крывёю, бо яму трэба было б шмат разоў цярпець ад пачатку свету. Цяпер жа ён адзін раз на сканчэнні вякоў з'явіўся дзеля знішчэння граху сваёй ахвяраю. Як людзям прызначаны раз памерці, а пасля гэтага суд, так і Христус, раз ахвяраваўшы сябе, каб прынесці грахі многіх, другі раз без граху з'явіцца тым, хто чакае яго дзеля збаўлення. Гэта Слово Божае. Дякуємо Пану Богу. Читання Святого Євангелія паводле Марка. Севши насупраць скарбонкі, Езус назіраў, як людзі кідалі грошы ў скарбонку. Многія багатыя кідалі памногу. І прыйшла адна бедная ўдава і ўкінула 2 лепты, што складае чвэрць аса. Паклікаўшы вучняў сваіх, Езус сказаў ім: сапраўды кажу вам, што гэтая бедная ўдава укінула больш за ўсіх, хто кідаў у скарбонку. Бо ўсе кідалі, маючы лішак, а яна, будучы ў нястачы сваёй, укінула ўсё, што мела, увесь пажытак свой. Гэта Слово Пана. Главное в Христе, братья и сестры. История пророка Іллі, старого заповету, вельми богатая, розное выдарение. И думаю, что так направду она может быть аж таким сценарием для фильмов. Можно бы столько его здавать розных надзвичайних здаренняў, цудаў. Гэта і барацьба з пророкамі Баала, як помніце, як ён іх пазнішчаў, паказаўшы, што Бог Ізраіля мае моц, і ён адзіны праўдзівы і жывы Бог. І гэта і уцечка на гару Горeb, там, дзе ён дасведчыў блізкасці Пана Бога, дасведчыў намацальна, што ён Бог, такой, які заходзіць у жыццё чалавека. Гэта яго цудоўны адыход з зямлі ў вогненнай калясніцы. І таксама сённяшняя гэты аповед аб жыцці прарока Іллі паказвае нам пра пэўны цуд, які адбыўся. Бо ён сёння прыходзіць у Сарэпту, паганскі горад, czyli miejsca да беднай удавы. І miejsce, gdzie trwaje голод, gdzie długi czas nie było deszczu, gdzie zasłucha, gdzie nie ma plonów pracy, niczego nie rastie, się голодают, pomierают, przychodzić do tej biednej wdowy. I
якая сама толькі знаходзіцца з гэтым малым сваім сынам. І на пачатку просіць яе вады, дай мне папіць. І хай ўжо ідзе, бо гатовая дапамагчы тому, хто у дарозе. Але ён далей ёй гаворыць, а пры аказіі вазьмі яшчэ і кавалак хлеба. І тады вось для яе, гэта апраўданне, прабач, але не маю толькі жменьку гэтай мукі і трошкі алівы. Вырашылі, што за хвіліну прыгатую, з'ядзім мы з гэта сынам маім і ўсё, і пасля гэтага смелі, бо ўжо больш нічога няма. Ён кажа, пачакай, адразу дай мне, а потым зробіш сабе, бо і вось гэтыя словы Бога гавораць, што пазней гэтая мука і гэтая аліва не скончацца. Паглядзіце сітуацыю, гэта зусім незнаны мне чалавек. Везде гола. Що не мог подману сказать, слухай, накорми меня, а потом тебе буде. Но могло нічого не бути. Де упевненість у тим, що сапраўды гэта станецца? Мало того, Ілля быў не з народу гэтай удавы, быў чужынцам. Яна не знала таксама Бога Ізраіля. Яе яшчэ было незнанае. Аднак яна сёння рыскуе, рызыка падымае. Она просто робіць штосьці, што ідзе, скажем, у разрэз так направду логікі людской. Робіць тое, што гаворыць Ілля. І стаецца цуд. І гэты цуд трывае до той пары, пакуль не пайшоў дождж, і пакуль Сарепта не вярнулася да жыцця. Пакуль не вярнулася вось гэта жыццё да яе. Праз гэтай плюны, якія маглі вырасціць і мець, каб спажываць. І гэтая аліва і гэтая мука не кончылася. Чаму? Таму што яна вось зрабіла гэты крок. Яна зрабіла крок у незнанае. Яна даверылася. Гэта цудоўны прыклад таксама так направду жыцця і адносінаў чалавека з Богам. Бо вера гэта не толькі крочанне шляхам, дзе ўсё нам знанае, дзе ўсё нам зразумелае, дзе ўсё мы ведаем і ўсім упэўнены. Вера гэта таксама тыя моманты, калі трэба зрабіць крок у незнанае. У тое, чаго мы не ведаем. Не ведаем, што мы, можа, прывыкшы да таго, што любім хадзіць тымі дарогамі, дзе упэўнены ў гэтым, дзе кожны шлях ужо адмераны, і ведаем, што там, напэўна, будзе зямля пад нагамі. А вера захоча, каб мы зрабілі вось так, можа, заплюшчанымі вочамі, штосьці цёмнае. Зачем гэта выявіць? І таксама сёння евангельскі гэты прыклад, чи гэта гісторыя, і зноў жа вдава, і зноў жа адзінокая, пакінутая, якая нічога не мае, якая прыходзіць, каб скласці ахвяру. У святыні Єрусалімської, паводле традыцыі, было 13 скарбонак. 12 асобныя на па колькасці пакаленняў Ізраіля, каля якіх і заўсёды сядзелі таксама былі святары, якія бачылі гэтыя ахвяры, якія ўголас называлі вартасць гэтай ахвяры і прамаўлялі таксама малітву благаслаўлення, як бы інтэнцыю за тое. Благаславілі, праслаўлялі і маліліся ў той інтэнцыі, з якімі гэтыя людзі прыходзілі, каб гэта скласці Богу эту ахвяру. Але была яшчэ адна, вось гэта 13-я, каля якой сеў Езус, у якую кідалі ахвяру, там ніхто не называў гэтай ахвяры, гэта так і было. Хто, так, бяднейшы, чи не маючы, то просто там кінуць, каб таксама не адчувалі, в сэнсе, можа, такой неёмкасці, бо не маем чаго даць, направду, бо тое, што маем, вельмі мала ў людскіх вачах. Аднак сёння пан Езус, пабачыўшы, як гэта ўдава, кінула гэтыя две, вельмі мала. Направду, кажа, што яна кінула больш за ўсіх, бо дала ўсё тое, што мела. Яны і вось гэтыя два прыклады, гэты цудоўны і пэўная такая алегорыя, таксама пан Езус сёння прамаўляе да кожнага з нас, і захвочвае на нас, каб мы ў нашым жыцці духоўным таксама згадзіліся на гэта рызыка. Каб мы рыскнулі, чагосьці
можете odmówić. Nie znaczy, że chcecie tylko materialne, coś tam dać. Ale сколько takich momentów, gdzie potrzeba nam odważyć zrobić. To jest, to trzeba było покинуть, oddać Bogu. A za co my trzymamy się? I to tak jak z tym wdowою. Wiecie, jak ona покинула для siebie ten kawałek chleba, jak ona nie posłuchała się Илью, правда, конечно, она zjela это и na один, może dzień jeszcze miała życia, ale dalej niczego nie stało się po prostu. Nie było go do cudu i tak naprawdę ta droga nikudy była, do śmierci. Ale właśnie ta ryska, kiedy podняла, jak zgodziła się na niego, dało jej życie. Tak samo w naszym życiu jest te momenty i думаю, тут nie trzeba było może nazywać ich tak konkretnie, bo to może być i nasz czas, to może być nasza przywiązność pewna. Każdy osobna i każdy osobista, na pewno, kiedy tak szczerze stanie u prawdzie, pokaże, zrozumie i pobaczyć, że trzeba było mnie w moim życiu oddać. Oddać полностью. Oddać. Bo może ja i do czego przywykł, że mnie przynosić może przyjemność, zadowolenie. I może daje mnie poczucie nasyceności na tę chwilę. Jednak, tak jak pokazuje się ta historia biblijna, to wiedzie nikudy, to nie do śmierci. A Jezus Chrystus się nie mówi, że odmówiwszy się, zrobiwszy ten krok, taki wielmi konkretny, raszuczy, gdzie może zabolić, gdzie może i nie będzie nawet czuje ten głód, czegoś nam będzie nie chapać. Jakichś poczucia, do czego my już przywykli, ale przez to my znajdziemy życie. Тут на земле, ale życie wieczność. Kiedy jak ocenić wartość czy wielyczach wiary? W jaki sposób? Co to takiego? Dzisiejsza ewangelicka historia mówi nam o tym, że to przykład udaje, że wartość wiary zależy nie od tego, сколько my dali, ale wartość wiary zależy od tego, сколько my покинули для siebie. Поэтому можем оценить wiarę, jaka ona była. Nie to, сколько my dali, bo czasami dajemy tak, to, że nie zauważ, że nam nie potrzebne. Ale wartość nabiera tylko wtedy, kiedy my ocenie nie poglądimy, сколько my zostawili dla siebie. I w tym kontekście możemy zrozumieć, i temu Pan Jezus każe, że u ludzkich oczach to było niczto. Może te się trejki, tam to skarbon potem odkryli, wiedzieli, nawet nie zauważyli w tych dwóch tam monetach. Ale dla oczach Bożych to było sama wielka wiara. Bo ona nie покинула dla siebie niczego. Bóg nie mówi nam o tym, jak my już tak czego pozbywali się. W sensie takim materialnym. Materialne tak samo potrzebne, no korzystajemy z wiele. Ale jest захоче do naprawdę już nie przywiązać. Do umienia składać akwiatła, nie tylko pokładać nadzieję w tym, co mają. Ale pokładać to jest to, się nie tylko to święte mają u Świętym Pisaniu. Pokładać nadzieję u Bogu, jaki dla nas ma być największej wartości. Для чого ми живі, яку хочемо mieć w swoim życiu i jaka prowadzi nas do życia wiecznego. Wyznać wierу единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и негашного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз для кого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего збавления, зашел с неба, и вселився от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замучений и похований, и на третий день воскрес, погоды Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов придет в хвале, судить живых и померлых,
і яго валадарству не буде конца. Віру в Духа Святого, Пана і Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв праз пророков, віру в один і святий католицький апостольський костюл, визнаю один і хрост для відпущення грехов і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будущем світі. Амин. До нашего небесного Отца, распосредник своего умилованного Сына, уснесем нашей супольной молитвой и просьбой. Молимся за святый костел, как Бог своей лаской умацовывал его у веры, надеи и любови. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за народы, які терпять голод і нестачу, як не переставали сподіватися на Божию милосердність і отримали потрібну допомогу. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за пожилых людей, как своими молитвами и ахвярами выпросили потребные ласки для нашей молоди. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за коллегов и инвалидов, как вера из мертвых повстания в перемененном и хвалебном теле помогла им терпеливо нести свой крыш. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за детей, які позбавлені батьківської любові, як вони спознали в своєму житті любов Бога та добриню інших людей. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, собраних біля алтаря Пана, щоб Боже Слово уносило в наше життя світло і допомагало розпознавати Божу волю. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся в житті вічного для наших близьких померлих, по любой способ за святой памяти Антонов, я предлагаю вину смерти и за всех померлых семей в отце, чтобы добрый Бог принял нас и полностью избавил. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутный Боже, Твоей милосердности мы доверили все наши просьбы. Учини нас здольными принять и выполнить Твою волю. Праз Христа, Пана нашего. Амин. Спел номер 201. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому костьолу святому. Пане наш Боже, глянь ласкаво на дары, які ми Тобі приносим, і да поможи нам побожно отзначать успомин муки Твоего Сына, как мы могли досягнуть полного удела Его откупления. Праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. Гору серце.
справедливо, слушна и избавенна, как мы заўсёды ўсюды Табе складали падзяку. Пане Святы Ojcze, усемогутный вечный Боже, праз Христа Пана нашего, бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва народился с Панной Марыей, праз свою муку на крыжы вызволил нас от вечной смерти, а про свое з мертвых повстание дал нам вечное житье. Тому за анёлами, архангелами и с усими святыми мы обвещаем Твою хвалу, разом з ними ускликаючи. Святый, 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 Пан всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осяна вершина, благословенный край, кто приходит у имя Пана, осяна вершина. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Освяти гэтыя дары расою Духа Твайго, которые сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Езуса Христа. І Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Podobnym czynem po wieczerzy wziął kielich, znów Tobie podziaku składający, podał swoim uczniom, кажучи: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыцця ў хвале. Вспоминаючи смерть и з мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тело и кров Христа. Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, досконали его любови, разом с папом нашим Францишком, біскупом нашим Тадеушем и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які пасли у надії на воскрешення, і про усіх, хто Твоєю ласки дійшов з гэтага світу, і дозволив убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у єдності со святейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и пречистым обранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, вся пошана і хвала
празднуй все веки вечные. Атрымалі мы Духа Святого, які нас учинив дзецьмі Божымі. Таму асмелімся казаць. Пане, збав нас від усього злого. Дай ласкаво супокою дні наші, допоможи нам у милосердності Твою, щоб ми були завжди вольно, греху і заховано до всілякого неспокою. Чекали сповнення щасливої надії. Прийстя збавця нашого Єсуса Христа. Бо Твое благодарство и мощь и хвала навеки. Пане Єсус Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на віру Костела Твоего. И будь ласкаво згодно с Твоей волей дарить их супокоем и едность. И живешь и володаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближним знак спокою. Ось той, хто бере на себе грехи світ. Щасливе покликане на вечеру Євангелія. Пане, я не вартый, как Ты увайшел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Учні познали Пана Єсуса у ламанні хліба. Спів номер 31.
номер 30. Молимся. Добрый Ойче, дякуем Тебе за тое, что Ты умацовал нас святыми дарами. Покорно Тебе просим, нехай моc Святого Духа, якую Ты дав нам у Евхаристии, триває у нас і завсюди нас обновляє. Раз Христа, Пана нашого. Друзья, перед вас, конечно, послухайте душпастерські об'яви на 32-ю неділю звичайно. По-перше, щиро дякуємо всім вам за супольну нашу сьогоднішню молитву. Дякую тим, хто збирав нашу капличку. Дякую за хвярування, які складаєте. За всіляку оказану допомогу в різних моментах тут життя нашої парафії, ці праці, будові так само, які виконуєте. Особливо хочемо подякувати за ахвяри, складені на будову нашого костюла, якщо що допускаємо що святої, так само і сьогодні можна це буде учинити. Нехай добрий Бог усім вам уздоровитися. На гэтым тижні в літургії ми відзначаємо. Завтра, у понеділок, 12 листопада, свято святого Єзафата, біскупа і мученика. У п'ятницю, 16 листопада, успомін на святейшей Панни Марії, Маті Милосердності, добре нам знаною сім'я Маті Божої Вославранської. Головною урочистостю у Вільні відбувається, ну а так само ми тут на місці. Молиться про заступництво Святої Марії, Панни Марії в тих наших інтенціях, особливо спосіб, та п'ятниця будемо навчати всіх близьких, побєдних, просячи Божу милосердність саме для їх. У суботу, 17 листопада, успомін Святої Альжбєти Венгерської законниці. Кожну середу і п'ятницю на протягу всього листопада перед вечоровою Святою Мішою відбувається набоженство запам'ятних. 17:30, нешпори і віночок до Божої милосердності. Всіх запрошуємо на таку супольну молитву. У кожну п'ятницю о 18 годині адорація Найсвятейшего Сакраменту. Уже про некоторые забыли сейчас, что у нас тут эта адорация отбывается, некоторые, может, еще не ведали. Хочем запросить всех вас на супольной молитвы, прославления Пана Бога, тривання перед Божим обличчям кожну п'ятницю о 18 годині. І так само кожну неділю
після Святої Мши вечором. Саме запрошую. У наступну неділю, 18 листопада, у нашій парафії відбудеться третій бал усіх святих. Хочемо запросити, у першу чергу, дітей, молодь, батьків, взяти уділ активний, так як ми вже заповідали. Таке мероприємство відбудеться у школьному костюлі. У 15:30 уже початок, але треба було прийти раненько, провести реєстрацію, як ми записали. Святого, ви представляєте, дали вам відповідні так само бейджики з написами. І тому вже десь о 15 годині вже та реєстрація буде відбуватися там у Дольному костюлі знизу. І так само на цьому тижні завершаємо вже той конкурс, який ми об'являли, конкурс «Малюнка я не сень». Некоторые детки принесли, или что некоторые намалявали, или что не принесли, до четверга включно, перший час, так как мы могли еще позднее оценить, ну и так само выбрать переможцев, потому что немножко пишайтесь, как на месте. Кожного вторника, 19 године, в каплице отбывается набожество, про святого Антония Подвальска, из какого и мша святая в этих интенциях. А кожну середу запрошать на набожество до святого Юзефа. Когда у записки есть календарный на новый уже 2019 год, понимаете, немножко можно понадобить. Ну, всем юбилятам, именинникам надыходящих тижні складати найлепше пожелання, благословення здоров'я і всіх соцмережах. Доброго кожного з вас благословляю, доброї всім неділі, доброго тижня і відчуваємо такої опіки по Богу. Pan z wami. Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie u supokoi Chrysta. Święty Archanioły Michale, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душную во свете. Аминь. Najświętейшее серце Єсуса, Змилуйся над нами, беззаганне серце Марії, будь нашим порятунком, Святий Архангеле Михайле, молися за нас. Спів номер 13.